Вітаю, вы слухаеце падкаст крымінальнай гісторыі ад Комікс BY. З вами я, Камбэх. Культ асобнаснага росту. У сакавіку 2016 года 5 жанчын сабраліся ў доме ў амерыканскім горадзе Олбані, каб уступіць у таемнае сястрынства, якое пашырыць іх правы і магчымасці. Але нельга проста падпісаць паперу і стаць членам згуртавання. Для бяспекі групы трэба аддаць свае аголеныя фота ці іншыя брудныя сакрэты. Тады гаспадар, які сябе называў лідар групы, можа быць спакойны. А калі жанчыны прагаварыліся, матэрыялы былі б апублікаваныя. Таемнае сястрынства было падраздзяленнем арганізацыі самадапамогі пад назвай Нексімум. Грунтавалася яно ў горадзе Олбані і мела аддзяленні па ўсёй краіне, а таксама ў Канадзе і Мексіцы. Рытуал. Кожнай жанчыне было загадана распрануцца і легчы на масажны стол, а трое іншых з ліку кіраўнікоў трымалі яе за ногі і плечы. Гаспадыня Ларен Зальцман загадала ім сказаць: «Гаспадыня, калі ласка, закляйміце мяне, бо гэта вялікі гонар». Далей жанчына-лекар прыпальвала сімвал памерам у 12 сантыметраў на целе кожнай жанчыны. Працэдура займала ад 20 да 30 хвілін. На працягу некалькіх гадзін пакой напаўнялі крыкі і пах гарэлай скуры. Такі выварат культу Нексімум. З канца 90-х гадоў больш за 16 тысяч чалавек запісаліся на курсы, прапанаваныя гэтай кампаніяй. Удзельнікаў вучылі ўстраняць псіхалагічныя і эмацыйныя бар'еры. Большасць удзельнікаў наведавалі семінары тыпу праграмы поспеху кіраўнікоў і вярталіся да ранейшага жыцця. Але іншыя ўсё глыбей уцягваліся ў Нексімум, адмаўляючыся ад кар'еры, сяброў і сем'яў. Усё гэта, каб стаць паслядоўнікамі кіта Раньера. Сам Раньер сціпла прасіў называць яго авангардам. Стваральнік. Фігура лідара культу 63-гадовага кіта Раньера выклікала спрэчкі яшчэ да таго, як гісторыя выйшла вонкі. Задоўга да краху Нексімум хадзілі чуткі аб таемным сястрынстве і кляйменні. Былыя члены клуба апісвалі яго як чалавека, які маніпуляваў сваімі паслядоўніцамі, прымушаў іх да сексу і заклікаў жанчын галадаць, каб дасягнуць таго тыпу целаскладу, які яму падабаўся. Пазней кіт Раньер скажа: «Першапачаткова не меркавалася, што на кляйме будуць мае ініцыялы, але мае паслядоўнікі крыху змянілі яго выгляд у знак павагі. Калі б гэта былі ініцыялы Абрагама Лінкальна або Біла Гейтса, гэта нікога б не хвалявала». Актывіст, навуковец, філосаф і, перш за ўсё, гуманіст, апісваў сябе кіт Раньер. На сваім сайце ён паведамляў, што да першага года жыцця пачаў гаварыць поўнымі сказамі, да 12 гадоў асвоіў матэматыку ў сярэдняй школе і навучыўся граць на фартэпіяна на канцэртным узроўні. У 16 гадоў ён паступіў у політэхнічны інстытут і вучыў некалькі камп'ютарных моў. Раньер казаў, што ў яго няма кіроўчых праў. Ён клічыць на дапамогу сяброў і праходзіць пешшу да 20 кіламетраў у дзень. А яшчэ ў яго не было банкаўскага рахунку і зарплаты ў рамках створанай ім праграмы коучынга коштам $4 мільёны у год. Ён сцвярджаў, што ў яго нават няма ўласнага ложка. «Я жыву, як царкоўная мыш». Да Нексімум ён дапамагаў кіраваць кампаніяй, якая прапаноўвала сваім сябрам зніжкі на бакалеі і іншыя тавары. У сярэдзіне 1990-х гадоў у дачыненні да кампаніі вялося расследаванне ў падазрэнні на стварэнне фінансавай піраміды. Справа была урэгуляваная і закрытая. Потым Раньер прыдумаў Нексімум і ператварыўся ў настаўніка новага часу з доўгімі валасамі і манерай гаварыць як гуру. Адна з жанчын успамінала, што секта паступова замяніла ёй сям'ю. Нават нягледзячы на тое, што першапачаткова яе весялілі каляровыя стужкі і трэнінгі, але калі яна атрымала шалік лідара, яна адчула, што спраўдзілася яе мара. Яна была шчаслівая знаходзіцца ўнутры тайнага круга. Пачатак канца. Далучэнне да сястрынства. Сара Эдмансон, жыхарка Ванкувера, палічыла, што трэнінгі Нексімум могуць быць карысныя не толькі ёй. Яна хацела падзяліцца ведамі і ўменнямі з іншымі жанчынамі,
навучыць іх поспеху. У пачатку 2017 года яна адкрыла аддзяленне арганізацыі ў Ванкуверы. У гэтым ёй дапамагала правая рука Кіта Раньера Ларен Зальцман. Сара Эдмансон была ў захапленні ад Ларен. Тады жанчына яшчэ не ведала, якім чынам дасягаецца асобасны рост. Абедзвюм жанчынам было крыху за 40. Яны хутка зблізіліся. Сара лічыла Зальцман сваёй даверанай асобай і настаўніцай. Падчас адной з сустрэч Зальцман сказала, што ў яе ёсць штосьці па-сапраўднаму дзіўнае. І гэтым дзіўным яна хацела падзяліцца з Сарай, але перад гэтым папрасіла падзяліцца бруднымі сакрэтамі, каб пераканацца, што Сара не выдасць таямніцы. Пасля таго, як Сара Эдмансон напісала ліст, у якім падрабязна апісала свае грахі, Зальцман распавяла ёй аб таемнай жаночай супольнасці. Ларен пераконвала, што жанчына была створаная як сіла дабра, якая магла перарасці ў сетку, здольную ўплываць на важкія сусветныя падзеі, такія як выбары. Каб стаць эфектыўнымі, трэба пераадолець слабасці, якія, як вычуў Раньер, уласцівыя жанчынам: празмерную эмацыйнасць, невыкананне абавязкаў і імкненне гуляць у ролю ахвяры. Сястрынства складалася з гурткоў, кожны з якіх узначальваў майстар. Кожны майстар павінен быў набраць 6 рабынь. Абяцалася, што з часам кожная рабыня набярэ сваіх уласных рабоў. У яе вуснах гэта прагучала як навучальны лагер для крутых сябровак, казала Сара Эдмансон. Падпарадкаванне выкарыстоўвалася як інструмент для дасягнення мэтаў. Тыя рабы, якія не спраўляліся, жорстка караліся. Іх прымушалі галадаць або збівалі. Праз некаторы час Сара Эдмансон прыбыла на цырымонію прысвячэння ў дом Ларен Зальцман, дзе жыў Раньер і некалькі яго паслядоўнікаў. Спачатку яе распранулі і адвялі на цырымонію пры свечках, дзе яна зняла павязку з вачэй і ўпершыню ўбачыла іншых рабынь спадарні Зальцман. Потым жанчын адвезлі ў суседні дом, дзе і правялі кляйменне. Рабы абавязваліся кожны месяц дадаваць даныя, што іх кампраметуюць у хмарныя сховішчы. Таксама вёўся графік набору новых рабоў. У ліпені 2017 году Сара Эдмансон падала скаргу ў дэпартамент аховы здароўя на Даніэль Робертс, ліцэнзаванага астэапата і паслядоўніцу Раньера, якая праводзіла кляйменне. У лісце ў адказ дэпартамент заявіў, што не будзе расследаваць справу доктара Робертс, паколькі яна не выступала ў якасці лекара Эдмансон, калі адбылося кляйменне. Дзяржаўны следчы паліцыі сказаў Сары Эдмансон і 2 іншым жанчынам, што чыноўнікі не будуць узбуджаць крымінальную справу супраць Нексімум, таму што іх дзеянні былі здзейсненыя па ўзаемнай згодзе. Дзяржаўныя медыцынскія органы таксама адмовіліся прымаць меры ў сувязі са скаргай, пададзенай супраць іншага лекара, звязанага з Нексімум, Брэндана Портера. Доктар Портер у рамках эксперыменту паказваў жанчынам відэаролікі з выявай гвалту ў той час, як апараты для апрацоўкі мазгавых хваль і відэакамера запісвалі іх рэакцыю. У скарзе паведамлялася, што іх не папярэджвалі, што ролікі ўтрымліваюць гвалт, у тым ліку кадры забойства і расчлянення жанчын. Чыноўнікі паведамілі, што абвінавачванні супраць доктара Портера не адпавядаюць вызначэнню медычнай правіны. Некаторыя сябры арганізацыі давалі інтэрв'ю, распавядаючы пра злачынныя практыкі. Але, як гэта часта бывае, афіцыйныя асобы не прымалі ніякіх дзеянняў. Для тых, хто збіраўся пакінуць Нексімум, было незразумела, каму яны могуць давяраць. Усё часцей было сустрэць членаў секты сярод адвакатаў і паліцыі. Праз амаль паўгода Сара Эдмансон адмовілася ад удзелу ў таемнай супольнасці. Яе муж, які таксама быў членам Нексімум, даведаўся пра кляймо, і пара захацела сысці. Перад сыходам муж Сары адправіўся ў галоўны офіс Нексімум у Олбані, каб забраць грошы, якія, паводле яго слоў, група была яму павінна. Аднак грошы ніхто вяртаць не збіраўся. У той час у Нексімум пачалася паніка. Рабам было загадана выдаліць зашыфраваныя паведамленні і ўсе дакументы. Нексімум спрабавала ўздзейнічаць на Сару і іншых жанчын, падаючы крымінальныя пазовы ў паліцыю Ванкувера, абвінавачваючы іх у хуліганстве. Аднак, пасля інтэрв'ю Сары Эдмансон Нью-Йорк Таймс на справу звярнула ўвагу грамадскасць.
Пачалося расследаванне супраць Кіта Раньера і яго секты. Як вучыў Раньер? Паслядоўнікі Кіта Раньера казалі, што ён адзін з самых разумных і маральных людзей на свеце. Яны апісвалі яго як мяккага, сціплага генія, які можа з дзіўнай яснасцю дыягнаставаць грамадскія хваробы. Казалі, што яго натхнёныя прамовы маглі не толькі павысіць паспяховасць у жыцці, але і вылечыць дыябет і скаліёз. Раньер, які не меў спецыяльнай адукацыі, узначаліў каманду высокадаходных коучаў. Яго трэнеры бралі ад 25 да 100 тысяч долараў у дзень за 6 заняткаў. За гэтыя грошы яны вучылі кіраўнікоў, як змяніць свае негатыўныя паводзіны, знайсці тое, што рухае імі, і вызначыць правільныя мэты, а галоўнае – стаць лепшай версіяй сябе. Пад трэнінгамі хавалася падобная на культ праграма, накіраваная на псіхалагічную ломку сваіх падапечных, разлучэнне іх з сем'ямі і апусканне ў мудрагелісты свет рытуальных практык. Удзельнікі праграм выдаткоўвалі на групу Раньера мільёны долараў у надзеі дакрануцца да непаўторнага гуру. Навучэнцы праграм на занятках здымалі абутак, развучвалі незразумелыя поціскі рукі і насілі запатэнтаваныя каляровыя стужкі, якія паказвалі на ранг у арганізацыі. Калі ў аўдыторыю ўваходзіў вучань больш высокага рангу, астатнія павінны былі ўстаць у знак павагі. Іх вучылі кланяцца адзін аднаму. Калі ж з'яўляўся Раньер, як Элвіс, студэнты кідаліся да яго. І хоць Раньер адмаўляе, але сведкі заяўлялі, што жанчын ён часцей за ўсё вітаў пацалункам у вусны. Раз у дзень слухачы зачытвалі заяву аб місіі, напісаную Раньерам. Яна складалася з 12 пунктаў. «Ахвяру рэшце рэшт не бывае, таму я не стану ахвярай. Свет поўны людзей, якія спрабуюць знішчыць адзін аднаго, скрасці адзін у аднаго, зняважыць адзін аднаго або радавацца з коней іншага. Для выжывання чалавецтва важна, каб сусветнымі багаццямі і рэсурсамі кіравалі паспяховыя, этычныя людзі. Гэта значыць тыя, хто прайшоў падрыхтоўку ў галіне дасягнення поспеху кіраўніцтва ў гэтай кампаніі». Нягледзячы на заяўленую геніяльнасць аўтара, у заяве сустракаліся граматычныя памылкі. Канфідэнцыяльнасць была недатыкальная. Студэнты павінны былі падпісаць пагадненне аб неразглашэнні і паклясціся ніколі не распавядаць пра тое, аб чым яны даведаюцца. Калі яны парушалі пагадненне, то ставілі пад пагрозу ўнутраную сумленнасць і непадкупнасць. Тых, хто не паслухаецца, чакаў пазоў і шматгадовыя судовыя цяжбы. Пасля інтэнсіўных заняткаў у некаторых студэнтаў пачыналіся галюцынацыі і псіхічны зрыў. Ім патрабавалася дапамога лекараў. Аднак былі і тыя, хто падтрымліваў культ. Некалькі студэнтаў дасягнулі досыць высокага рангу, каб прэтэндаваць на 20% камісійных са сваіх новых супрацоўнікаў. Дзеля такіх дасягненняў яны трацілі велізарныя сумы, зноў і зноў купляючы курсы генія. Крах. Адначасова існавалі некалькі звязаных з Нэксімум арганізацый. Вясёлкавы культурны сад, жаночае таварыства Джейнес, мужчынскае таварыства абаронцаў. Схаванае ўнутранае ядро арганізацыі называлася ДОС, у перакладзе з латыні азначала «гаспадар паслухмянага жаночага грамадства» або «дамінуючы над падначаленымі». Адной са стваральніц схаванай арганізацыі была правая рука Кіта Раньера актрыса Элісан Мэк, вядомая па серыяле «Таямніцы Смолвіля». Менавіта ў ДОС уступае Сара Эдмансон, дзе яе траўмавалі. Элісан Мэк называла мэтай падобных садамазахісцкіх практык асабістае ўзмацненне жанчын. Арганізацыя ўяўляла сабой свайго роду рабаўладальніцкі шматузроўневы маркетынг. Кожная з секс-рабынь Кіта Раньера магла завербаваць яшчэ 6 жанчын, якія станавіліся яе рабынямі, а з часам самі маглі стаць рабаўладальніцамі. Кожная новая удзельніца тайнага грамадства павінна была даць сваёй спадарыне альбо самому Раньеру інтымнае фота, асабістую інфармацыю або кампрамат, якія выкарыстоўваліся для шантажу. Рабыні Раньера выконвалі па загадзе сваіх гаспадынь хатнюю або іншую працу. Пры гэтым уступаць у інтымныя адносіны павінны былі выключна з Кітам Раньерам.
У задачы спадарні ўваходзіла сачыць за знешнім выглядам рабынь, паколькі Раньеру падабаліся выключна худыя дзяўчыны. За непаслушэнства рабынь каралі. Адну з ахвяраў 2 гады трымалі ў зняволенні, не дазвалялі выходзіць з пакоя, мець зносіны яна магла толькі з гаспадыняй. У 2017 годзе Элісон Мэг залучала ў ДОС канадскую акторку Сару Эдмансон, але дзякуючы інтэрв'ю Эдмансон на арганізацыю звярнулі ўвагі спецыяльныя службы і паліцыя занялася расследаваннем. Раньер запэўніваў, што гэта сястрынства не было звязана з Нексімум або іншым яго бізнесам. Жанчыны ўдзельнічалі добраахвотна і былі цалкам здаровыя і шчаслівыя. У пачатку 2018 года Кіт Раньер і яго саўдзельніца, актрыса Элісон Мэг, былі арыштаваныя па абвінавачванні ў федэральных злачынствах, учыненых у ходзе дзейнасці кампаніі і тайнага грамадства, уключаючы секс-гандаль і выкарыстанне прымусовай працы. Абвінавачванні ў федэральных злачынствах былі прад'яўленыя яшчэ некалькім людзям, звязаным з Нексімум. Кіт Раньер заявіў пра сваю невінаватасць і сцвярджаў, што ўсё адбывалася па ўзаемнай згодзе. Акруговы пракурор сказаў, што Раньер разбурыў шлюбы, кар'еры і жыцці. Жылы комплекс, дзе члены групы жылі разам, быў падобны на здымачную пляцоўку фільма жахаў. Элісон Мэг прызнала сябе вінаватай па абвінавачванні ў рэкеце і змове ў 2019 годзе. У судзе яна звярнулася з просьбай аб літасці. Згадаўшы, што яна супрацоўнічала з уладамі супраць Раньера і прызнала свае ўласныя злачынствы, Мэг прысудзілі да 3 гадоў турмы. Пазней актрыса ў інтэрв'ю Нью-Йорк Таймс прызналася, што кляйменне жанчын было яе ідэяй. У 2023 годзе Мэг выйшла з турмы датэрмінова за добрыя паводзіны. Ларэнс Зальцман асудзілі да 5 гадоў турмы. Кіт Раньер адправіўся ў турму на 120 гадоў. А таксама ён вымушаны выплаціць штраф у $1 750 000 США за секс-гандаль і іншыя злочынствы. Вы праслухалі падкаст крымінальнай гісторыі ад Comics BY. Падпісвайцеся, каб не прапусціць наступныя выпускі. Тэкст чытаў Камбэх.